Прывітаначкі, мои даражэнькія, гэта Артём Прыпісноў. І сёння я вам пакажу, як аналізаваць канкурэнтаў з дапамогай VidIQ. Не веліце казніць, як кажуць, бо я записываю гэта ўсё на камеру майго ноутбука, таму уж якасць будзе такой, якая яна ёсць. Ну і я прапаную нам пераходзіць да нашага Ютуба, VidIQ і ўвогуле, што гэта такое, з чым гэта едзяць. Давайте разглядзім на прыкладзе містера Біста. Я шчыра кажучы, гэта раблю з вами ў рэал-тайме, таму не здзіўляйцеся, для мяне таксама можа быць нешта такім, нейкія цікавосткі могуць быць, то бок я не рыхтаваўся, простое, каб рэальна вам паказаць, як трэба аналізаваць сваіх канкурэнтаў. А містер Біст, на жаль, для нас усіх канкурэнт, бо яго вельмі шмат людзей глядзяць. Глядзіце, у мяне ўжо ўсталяваны VidIQ, і ён мне адразу паказвае на відэа нейкую адзнаку. Так, окей. Ацэнка VidIQ 83,6. Гэта вельмі клёва. Чым вышэй адзнака, тым лепш, бо яна паказвае, наколькі вы як бы клёва справіліся з настройкай відэа, з SEO-аптымізацыяй. Окей, ідзем далей. Тут мы адразу можам паглядзець, што нам яшчэ карыснага. Мы можам паглядзець, як ішлі прагляды. Але гэта прыкладныя лічбы, то бок яны могуць там у рэчаіснасці адрознівацца, але я прапаную ўсё ж такі ім давяряць. Окей. Вось тут яшчэ глядзіце, у нас ёсць такая SEO штука, яна нам паказвае адразу ацэнку SEO, менавіта SEO настройкі ад VidIQ. Чым адрозненне? Гэта як бы яна агульная, і яна яшчэ і параўноўвае відосы іншых людзей. А тут толькі па вашаму відэо. Напрыклад, глядзіце, ён піша количество тегов, цэтлікаў, колькасць цэтлікаў 0, популярнасць тегаў 0, теги в заголовке 0, теги в описании 0, утроенные теги 0, показательные значения 0 из 50, ранжированных тегов 0. Короче, што ўсё гэта значыць? То, што містер Біст ужо і так вельмі папулярны чувак, і яму насамрэч не вельмі-то і неабходна прапісваць усе теги і так далей. Ён проста іх робіць, ён проста робіць відэа, таму што да яго прыходзяць, да містера Біста прыходзяць, а не на нейкія тэгі. Але зараз паглядзім, дайдзем ніжэй. Паехалі. Так. Слухайце, насамрэч, у яго няма цэтлікаў, тэгаў увогуле пад гэтым відосам. А відос... Ой, прабачце, я аккаунт зменю. Гэтаму відосу ўжо 3 гады, нават 3,5. Ён быў запампаваны на YouTube 1 жніўня 2020 года. І зараз ён мае 246 мільёнаў праглядаў. Гэта вельмі шмат. Вось, і гэта насамрэч вельмі добры прыклад таго, як уласны брэнд уплывае на развіццё канала. Містера Біста ведаюць і без тэгаў. А навошта нам тэгі? Каб нас знаходзілі, ну, каб пра пошук знаходзілі, ці, я не ведаю, яшчэ, напрыклад, праз там YouTube, Google, ці яшчэ штосьці. Ну і плюс цэтлікі, то бок тэгі, яны дапамагаюць Ютубу зразумець, а пра што ўвогуле відэа. Таму містеру Бісту гэта попросту не трэба. Пра яго і так усе ведаюць. Таму ён можа ў нейкіх момантах памыляцца. Дарэчы, я ведаю адну жанчыну з беларускай палітыкі, якая таксама не робіць увогуле тэгаў. Калі вы ведаеце, што за яна, то напішыце ў каментарах і націсніце падабайку. Окей. Далей, глядзім. Што нам яшчэ трэба ведаць пра містера Біста? Тэгі канала таксама няшмат, вось літаральна 5. Пра што гэта відэа? Пра фуд і лайфстайл. Окей, добра. Здесь мы таксама яшчэ можем паглядзець, напрыклад, просмотры за последние 30 дней, 2,4 миллиона, общее количество просмотров, среднее количество просмотров в день, среднее количество подписчиков в день, то бок колькі людзей на яго подписывается за день, прыкладна 400 тысяч. Клёва. І ўвогуле ён мае 232 мільёны падпісантаў. Клёва, клёва. І 12 мільёнаў за 30 дзён. Окей, поехали далей.
Таксама нам VidIQ дапамагае паглядзець, а якія ёсць памылкі. Напрыклад, ці нармалёвы у нас загаловак. Па меркаванню VidIQ загаловак павінен быць проста невялічкім, і ўсё, ён толькі гэта ацэньвае. Таму я насамрэч не заўсёды на гэта гляжу, але ён піша потым адзнаку, яна можа быць ніжэй, таму калі вы любіце лічбы, то, ради бога, пішыце, як прапановы VidIQ. Але галоўнае ведаць, што калі ваш загаловак вельмі броскі, ён цікавы, ён інтрыгуючы і ён клікабельны, да, нават клікбейтны, можна сказаць, то окей, клёва, пішыце хоць на 200 сімваляў ці колькі там на ўсё палатно гэта. Я не вижу ніякай праблемы, гэта просто такая арыентаваная адзнака. Тэгі, слишком коротко, ну, конечно, бо іх у містера Біста няма. Апісанне окей, подсказки ёсць, конечныя заставкі, гэта тое, што я вам не паказаў у сваім прошлым мінулым відосе, потому што ён у меня быў караценькі. Значок відео ў высоком разрешении — гэта вокладка, ці дзелілись на Facebook. Тут хіба што не. Містер Біст на сябе, ён хіба што не падключыў канал Facebook і просто не пераслаў гэта туды, не зарэшэп. Публічная? Ну так, конечно, публічная, бо доступ не па спасылцы. Закрепленного каментара няма, каментарій з сердечкам няма. Ён ніяк не рэагуе на каментары ад каментатараў, ад гледачоў. Окей, добра, а давайте яшчэ штосьці паглядзім. Ну, не містера Біста, а, напрыклад, я не ведаю. Допустим, што мы з вами будзем рабіць відэа пра, напрыклад, беларусы мовы. Я зараз разглядаю відэа, я не ўлічваю, што я, напрыклад, там нешта раблю ці не раблю. То бок я зараз разглядаю проста каналы, якія да мяне трапляюць, якія мне падаюцца цікавымі, таму вам тое самае трэба рабіць, толькі вам трэба вызначыць сваіх канкурэнтаў. І гэта я толькі пра VidIQ паказваю, толькі пра VidIQ. Беларусы могуць. Ацэнка VidIQ 27,6, окей, але насамрэч не трэба яшчэ так вельмі там не кідацца на адзнакі, бо магчыма, што і ўсё норм. Так, першым дзелам, першай справай мы паглядзім апісанне і загаловак. Вокладку. Да вокладкі ў мяне няма праблемаў, да вокладкі ў мяне няма пытанняў, бо тут усё чётка, ну то бок дзяўчына на весь экран, была на дне, окей, интригуя. Далее, описание. Белорусская Яна приехала в Польшу в ноябре 2022 года. В планах было найти работу и наладить жизнь, но, связавшись с плохой компанией, она стала употреблять, потеряла жилье и прожила на улице 5 месяцев. Однажды на нее напали другие бездомные, после чего девушка поняла – пора завязывать. Так Яна начала работать с психологом, пошла в группу анонимных наркоманов и завела онлайн-дневник, чтобы делиться опытом восстановления с другими. Поехали в Гданьск и записали историю беларускі. Класс. Лічу, што гэта добрае апісанне, але я бы не прапаноўваў і ўвогуле не раіў пісаць такія словы, як то, што выдзеліў, то, што, напрыклад, звязана з дзецьмі, гэта вельмі на тоненькага, як кажуць, момант, калі вы пра дзяцей штосьці пішаце, бо YouTube можа вас неправільна зразумець. Ён можа нешта падумаць пра, шчыра кажучы, пра педагогію, таму будьце уважлівы. У мяне, напрыклад, так было. Мы нешта зрабілі пра дзяцей, там нешта, просто нейкі малюсенькі каментар быў, штосьці там дзеці, тыпу кудысьці паехалі, я не памятаю ўжо, і нам YouTube просто сходу красная монета. Мы такія, окей, што... Ну, красная монета — гэта мы не атрымліваем манетызацыю, відос не будзе прасоўвацца ў Ютубе. Мы ў Ютубе ў апісанні выдалілі ўсе ўзгаданні дзяцей, ну і ўсё норм стала. То бок просто зелёная монета была. Таму я вам не раю пісаць такія вось словы, я не раю пісаць то, што звязана з насіллем, з гвалтам, прабачце, я не раю пісаць там нешта з наркотики, там, магчыма, водка таксама лепей не, теракт, терарыст, таксама не. Гэта ўсё табу я не прапаноўваю, таму што YouTube можа вас перастаць прасоўваць. Далей,
Как жила на улице? Тэгі. Прабачце, гэта не тэгі, а таймінгі. Яны ёсць, гэта вельмі клёва. Яны напісаны правильно. Как жила на улице, приехала в Гданьск и начались первые проблемы, встреча с наркоманом и доступность, так само наркоман. Звоночек. Первое употребление и обманка. Нас выселяют, мы оказались на улице. Присоединился подросток-наркоман. Жизнь в заброшке, питались на улице. Встреча с бездомными и подростками. На нас напали, я не могу... Окей. Карацей, окей. Тут я цалкам згоден, што гэта норм. Хэштегі у нас ёсць, гэта клёва. Ацэнка SEO ад VidIQ 74,1. Гэта таксама вельмі клёва. Яна, бачыце, зелёненькая, таму... Гэта добра настроены, але відос не канкурэнтаздольны. Чаму? Магчыма, праз тое, што тут напісана пра наркотыкі, але я не ведаю, трэба больш аналізаваць, трэба глядзець ужо нейкую статыстыку. Ну вось што я магу сказаць, што як бы напісана ўсё окей. Ну і плюс такая тэма, ну то бок глядзіце, можна аспоріць, абжалаваць, абскардзіць сваю манетку, сваё прасоўванне, калі у вас уключана манетызацыя, і хутчэй за ўсё, што вам прылеціць зялёная манета ці ну хаця б жоўтая, але я не думаю, што відос паляціць і ён будзе прасоўвацца самім Ютубам, калі вось ёсць такія тэмы. Далей мы глядзім. Ацэнка. У нас ёсць 5 тэгаў, у нас папулярныя тэгі 4, гэта вельмі клёва, бо іх цяжка нашчупаць, я зараз пакажу, што гэта. Тэгі в заголовке. Да, окей. Это калі вось тут у нас написано то, што будзе з тегамі. Ну, то бок такія словы будуць і ў тегах. Теги в описании ёсць, утроеныя теги ёсць. Што такое утроеныя теги? Гэта калі у вас паўтараецца то, што напісана ў назве, у апісанні і яшчэ ў тегах. То бок, памятаеце, калі я вам паказваў, што назву можна проста дубляваць, вось гэта менавіта для таго і было, каб вы як бы удвая павялічвалі свае тэгі, ну то бок сваю рэлевантнасць пры пошуку. Так. Дарэчы, а я падпісаны ці не на беларусы могуць? Перадайце Руслану, што я падпісаны, я гляджу яго відосы. Окей, далей. Глядзіце, што нам паказвае яшчэ VidIQ. Чек-ліст аптымізацыі відэа. Заголовак «Небо слишком длинный», але зноўку. Магчыма, заголовак вельмі добры, да? Ну, думала, што другая – монолог бывшей наркоманки, бездомная беларуска в Польше. Слухайте, мне насамрэч падабаецца. Я не ўпэўнены, што мэтавая аўдыторыя там гэтага менавіта канала такое прыме, але магчыма, таму можна паспрабаваць. Ну, ён такі інтрыгуючы, і, напрыклад, я сёння яго пачаў глядзець, гэты відос, але не шмат. Ну, праз назву і праз вокладку. Окей, теги у нас ёсць, апісанне, ўсё ёсць, глядзіце. Каментарий з сердечком, закрепленный комментарий, публічны, только на Facebook не падзялілись, но гэта можна нават і не глядзець, то, што на Facebook. Ой, глядзіце, якія клёвыя теги тут. Беларусь, белорусы в Польше, эмиграция Польша, бездомные в Беларуси. Глядзіце, што абазначае 86, прабачце. Гэта абазначае, што гэты відос будзе по такому тегу «Бездомные в Беларуси» на 86-м месцы. Гэта вельмі клёва, таму што калі, напрыклад, ваш відос трапляе, ну вось, жила на улице 19, і глядзіце, і амаль 2000 чалавек шукаюць по гэтаму тегу на месяц, і калі мы будзем на 19-м месцы, то гэта клёва, бо у нас ёсць верагоднасць, што людзі на нас попросту далістаюць. І чым вышэй нашыя цифры, да, то бок вось у гэтым сінім 86, ну тым лепш, бо у нас больш верагоднасць, што да нас далістаюць, і чым больш колькасць пашукавых запросаў на месяц, запытаў на месяц, тым больш да нас прыйдзе людзей. Гэта вельмі лёгкая матэматыка. Таму я прапаную з тегамі праводзіць шмат часу, але здесь я магу пахваліць, бо яны рэальна вельмі добра зробленыя. У нас іх вось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Окей, 8 тегаў такіх, у якія мы дакладна патрапілі. Але трэба ўлічваць, што праз нейкі час, напрыклад, там праз месяц у нас ці нават праз секунду, праз хвіліну гэтыя цифры, гэтыя лічбы могуць ужо адрознівацца, таму што попросту наш відос хтосьці перагоніць ці наадварот мы кагосьці перагонім. Ну вот
яшчэ звярніце ўвагу, я думаю, што па гданьску па тэгу будзе шмат пошукавых запросаў, а не 2261. Ну, то бок не так і шмат, але мы на 63-м месцы, магчыма, да нас і далістаюць. Вон да бездомнай дакладна далістаюць. 26 відосаў, 2500 пошуковых запытаў. Чаму не? Клёва. Как стаць бомжом? Я не ведаю, хто такім цікавіцца, але, слухайце, ну цікава, клёва. І вось тут таксама яшчэ можна палістаць, пагартаць наш відэакю, паглядзець, што тут ёсць, і нейкія тэгі паддадаваць. Ой, кампот быў калісьці такі бомжык з чэлленджу. Ой, ВК відэа хіба. Таксама паглядзіце, тэмы. Сацыяльная тэма, тэгі каналаў няма. Яны б маглі нам дадаць, напрыклад, у пошуку нешта, але няма, не дадалі. Нічога дрэннага ў гэтым няма. Вы замецілі, што мы мяняем фармат відео? Как вам? Звярніце ўвагу, гэта вельмі клёвы каментар, прям лайк, таму што беларусы могуць, яны прям запыталі ў мэтавай аўдыторыі, а што вам цікава? І ўвогуле, ці вам цікава такое глядзець? Магчыма, не. Тады, магчыма, беларусы могуць і ўбяруць такі фармат і перастануць яго рабіць. Клёва, фармат файны, падабаецца. Дзякуй табе за шчырасць. Я, калі што, не маю ніякіх адносін да гэтага канала. Паўчительная історыя для многіх маладых людзей. Да, дзякуй. Глядзіце, таксама адразу беларусы могуць. Ён каментуе, гэта вельмі важна. YouTube вельмі адсочвае, ці мы неяк кантактуем з нашымі падпісантамі. Таму гэта вельмі карысная штука, што яны адказваюць і вось лайкаюць, бачыце? Лайк. Амаль на кожным каментры ёсць лайкі. Гэта вельмі клёва. І давайте нават ім напішам. Вельмі клёва, што вы камунікуеце з аўдыторыяй. Прывык глядзець пра бізнес. Кропка. Чпуньк, усё, паляцелі. І, дарэчы, каментры яны прасоўваюць каналы, таму вельмі важна з кімсьці камунікаваць. Дарэчы, вось хто паглядзіць гэты відос, вы падпішыцеся адзін на аднаго, адна на адну і лайкайце, каментуйце друг другу відэа, бо гэта вельмі, рэальна вельмі дапамагае ў прасоўванні. І што вельмі дапамагае, калі вы яшчэ ў каментарах штосьці дыскутуеце. Напрыклад, вы можаце ў сваім відэа закінуць такую тэму, якая вызаве такі грамадскі рэзананс, і людзі будуць пісаць вам нешта. Вось у нас ёсць наша вокладка, мы яе паглядзелі. Окей. Клёва, слухайце, мне падаецца, што гэта я вам зараз так выпадкова паказаў проста вельмі клёвы прыклад таго, як трэба запаўняць менавіта по відэакю. Дарэчы, YouTube-канал пра наркату, але ён вельмі папулярны, вон 1,4 мільён праглядаў. І, дарэчы, я вам прапаную яго паглядзець, бо ён вельмі клёва распавядае гісторыі. То бок рэальна клёвы канал. Ён вельмі прикольна прыдумаў, а яго вось гэта сіняя маска, яна як жоўты певень, пра якога я вам распавядаў. Таму рэальна клёва паглядзець, плюс у яго рэальна клёвая графіка, рэальна клёвыя вокладкі, рэальна клёвая гісторыя, і можна шчыра карыстацца інструментамі гэтага канала. Я просто зараз хачу знайсці штосьці без асабістага ўласнага брэнда і паказаць вам, як трэба настройваць. Рэкляму, дарэчы, адзнакі. Бо відэакю можа іх падцянуць. Раней так было, дарэчы. Так, ацэнка відэакю 41,8, окей, відос больш рэлевантны. Глядзім адразу яшчэ глядзім назву. Эканоміка не дацярпела да выбараў, цэны растут, а экспорт падает. Чалы эканоміка. Окей, чалы. Лічны бренд, асабісты бренд. На БРЦ прыходзяць глядзець не БРЦ, а чалага. Вось калі ён там нешта вядзе. Гэта вельмі важна разумець. Асабісты бренд, ён вельмі вырашае шмат рэчаў. Таму не трэба сябе там трэба на гэта звяртаць увагу. Далей ідзем. 3 тэга, хэштэга, прабачце. Яны зноўку напісаны знізу, але яны адабражаюцца вось тут зверху. Нейкае невялічкае апісанне, окей. Але ўсё зразумела. В Беларуси представили образ желаемого будущего в 40-м году. Скачок вперед или 2 назад.
Разбираемся с Сергеем Чалым. Все понятно, окей, тут что-то про экономику, которая не дотерпела до выборов, потому что цены растут, а экспорт падает. Ну и вот такая вокладка. Чалы в непонятных окулярах. Чалы экономика в 2040 году заживем. Я не знаю, кто заживет, но подорожник маем. Далей. Нам VidIQ яшчэ паказвае адразу, колькі тут лайкаў, колькі ўсяго. Окей, гэта таксама карысна адзнака. Вось можам паглядзець, што таксама у нас вельмі якасна настроены відос, вельмі якасна. У яго і тэгі папулярныя, і словы в апісанні. Окей, усё ёсць. І вось так у яго растуць прагляды, то бок тут калі ён там выйшаў 18-го, он сёння выйшаў і ўжо на відосе есть 15 533 прагляды. Лічбы могуць там плюс-мінус адрознівацца, бо VidIQ можа там яшчэ не падцянуць, ці, напрыклад, YouTube можа яшчэ не падцянуць. Ну, карацей, лічбы плюс-мінус туды-сюды. Загаловак слишком длинно. Но знаўку заўважце, гэта не перашкаджае відосу сабіраць 15 000 праглядаў. Тэгі ёсць, апісанне ёсць, але вот у Фейсбуку не падзяліліся. Ну і ладно. Каментарій з сярдзечкам няма. Яны не рэагуюць на аўдыторыю, яны нічога не пішуць, і яны не лайкаюць сваю аўдыторыю. Адказ. А дзе адказ? Нешта лагае. Окей. Але ўвогуле няма. Ну, то бок ФБЦ ніяк не рэагуе на сваю аўдыторыю. Яны з ней не камунікуюць. Ну што ж, окей. Гэта таксама нармалёва. І заўважце, эканоміка з Чалым, яны на першым месцы. А такі запыт 3277 разоў. Дарэчы, калі у вас нешта, напрыклад, перасякаюцца неяк мэтавай аўдыторыі, я мой курсор. Окей. Падзенне зарплат. Сергей Чалы. Чалага шукаюць 2160 разоў, і БРЦ будзе на першым месцы. Па тегу экспорт по запыту яны будуць на 5-м месцы, а здесь уже заўважце 6000 пошукавых запросаў. Чалы і эканоміка 5000 праглядаў пошукавых запытаў на месяц. Яны на першым месцы, ну клёва. Чалы новасці 1000, але яны таксама на першым месцы, гэта клёва. Ну, то бок, гэта таксама прыклад таго, як вельмі клёва настроен відос. Таму я вам прапаную зрабіць з гэтага вынікі, што трэба рабіць, як відос мусіць працаваць. Давайте, вось, напрыклад, я яшчэ вам нешта пакажу. Давайте разберем вокладкі. Напрыклад, вось, клёва. Таксама прапаную вам паглядзець такі канал Аму Блог. Глядзіце, на што першае звяртаем увагу. Бізнес за 100К. Какой бізнес адкрыць за 100К рублей? Окей, усё зразумела, то бок гэты відос будзе пра бізнес за 100К. Чаму яго глядзяць? Бо 100К ў расійскіх, я не думаю, што гэта вялікая лічба, ну гэта шмат грошай, я не ведаю шчыра. Мне падаецца, што гэта можа нейкая там $1000. Клёва. 264 000 праглядаў. Фильм на 3 миллиона рублей. Одиночная экспедиция по Приморью 500 километров на куда-то. Клёво, добра, звяртаеш увагу. Нейросети атакуют. Илон Маск, на тле нейкая Волга, але Тесла Волга. Лучшие нейросети, которые вам помогут. Окей, мне гэта карысна, цікава паглядзець. Я бы хацеў, каб мне дапамагалі нейросеткі. Далей, штосьці знойдзем. Как управляць людзьмі і сабой? Звярніце ўвагу, я спачатку гляжу на вокладкі, як і шмат людзей, як і ты глядзіш спачатку на вокладкі, а ўжо потом мы чытаем назву, калі яна нам спадабалася. Ну вось тут, напрыклад, почему мы фокусируемся на негативе? Психолог Альберт Саафи. Окей, класс. Как управлять собой и людьми? Почему мы фокусируемся на негативе? Незразумела. Хочется паглядзець. Як містер Біст вырас ад 0 подписчикаў до 1 миллиона. Калі ласка, глядзім. 21 год безвылазно на маяке. Устраиваюсь помощником смотрителя маяка. И такі мужчынка с папіроскай. Клёва. 1,5 миллиона праглядаў за 8 месяцаў. Я лічу, што гэта круць. Ну, давайте вось тут, напрыклад, яшчэ быстренько паглядзім.
і я буду закругляцца. Назва ў нас ёсць, як мы ўжо заўважылі, нейкае апісанне ідзе, потым таймінгі. Вось як рос відос, як вы бачыце, гэта арганіка, то бок ён за першы дзень вырас на 87 000 праглядаў, потым яшчэ 30-ка, потым яшчэ 20-ка. Тут за тыдзень глядзіце, як ён вырас на 100, ну, у 2 разы, у 2,5 разы ён вырас проста па праглядам, і ён дагэтуль яшчэ расце. 28 дней пасля публікацыі, так ён ж 8 месяцаў, 4 траўня. Окей, ну, то бок ён расце і не збіраецца астанавливацца, спыняцца. Тэгі слишком коротко, іх проста некалькі. Гэта, калі вы памятаеце, гэта не SEO спосаб, а гэта спосаб, калі ты пішаш у тегах, пра што твой відос, і YouTube проста праз гэта разумее. То бок мы не спрабуем дастучацца там неяк да нашых гледачоў праз SEO-аптымізацыю, а мы проста тлумачым Гуглу: слухай, у нас вось відос пра калектив, канал калектив, мы робім дакументальныя фільмы, Гонза журналістика, калектив авторов, Маяк Камчатка. Ну і плюс у іх яшчэ і даволі шмат падпісантаў, таму, ну, гэтага YouTube-канала амаль лям. Дарэчы, клёвыя відосы робяць, таксама клёвыя гісторыі распавядаюць, і клёва распавядаюць гісторыі. Вось, таму, мае даражэнькія, я вам прапаную вучыцца клёва распавядаць гісторыі, бо гэта вельмі важна. Развіваць свой асабісты брэнд, развівацца ў Ютубе, спампаваць і усталяваць, і, магчыма, яшчэ набыць VidIQ, ну і карыстацца. І заўсёды глядзіце, аналізуйце сваіх канкурэнтаў, і чым больш вы гэта робіце, тым для вас лепш. І тым больш за то, што калі вы наглядзелі вельмі шмат, і вы разумееце, на што звяртаць увагу, калі вы ведаеце, як аналізаваць відосы, а я вам гэта распавядаў у апошнім нашым трэнінгу, плюс я вам дадаў яшчэ маю метадычку, дакладней маю прэзентацыю. Таму, калі вы будзеце гэтым усім карыстацца, вы будзеце ўмець аналізаваць сваіх канкурэнтаў не толькі па тегах, яшчэ і па кантэнту, і далей вам будзе вельмі проста гэта ўсё рабіць. Вы будзеце нейкія вынікі рабіць